Всім привітання з карантину. Як ви ведаеце, ми розпочали кампанію на Мола-Мола, і ми зараз шиємо маски для БСМП. А зараз мне бы хацелася распавесці пра навіны, якія ў нас ёсць, што ў нас атрымалася, што не, і чаму ўвогуле мы гэтым зараз займаемся. Як вы ведаеце, нядаўна быў вельмі вялікі дэфіцыт масак у бальніцах, і мы зараз, знаходзячыся на каранціне, вырашылі, што мы таксама можам неяк дапамагчы, паспрабаваць штосьці зрабіць для медыкаў, якія зараз на перадавой. І мы зладзілі невялічкую вытворчасць у сябе дома, і зараз у нас ёсць каля 5 валанцёрак, якія дапамагаюць нам шыць. Хочу паказаць вам, чаму увогуле нашы маскі лепей тых масак, напрыклад, якія нядаўна прадаваліся ў аптэке. Тыя маскі, якія мы шыем, мы раіліся з медыкамі, якія маскі ім патрэбны, як шыць, якіх памераў, на завязках, на гумках. Таму што вось маска, якую можна было набыць у аптэке, 2 слаі марлі, яна на гумке. І вось такую маску зараз шыем мы. Чаму гэта, вось, каб вы розніцу ўбачылі. Чаму гэта маска лепей? Па-першае, таму што яна больш плотна прылягае да твару, і яна рэгулюецца, тое, як яна прылягае, рэгулюецца завязкамі, таму што гумкі яны расцягваюцца, і тут застаецца прастора, праз якое у бальніцы здараюцца розныя рэчы. То цябе можа хтосьці кашлянуць, там можа пайсці кагосьці крыў, і тады, як бы, вось, калі вось гэта прастранства ёсць, і туды штосьці трапіць, то чалавек заразіцца. Таму такая маска вось такой сістэмай на завязках, яна лепей. І мы шыем гэтыя маскі з бязі зараз, яны больш плотныя, і яны не прапускаюць, не прасвечваюць нават, вось як прасвечвае гэта маска. Вось гэта шматразовыя маскі, якія зараз мы вось пачалі шыць, дзякуючы вам, таму што мы набылі матэрыялы дзякуючы тым, хто падтрымаў наш крауд. Такія маскі мы шылі дагэтуль, мы шылі іх са спамбонду, яны аднаразовыя, на жаль. Але яны таксама вось па памеру бачыце. Тут першая маска, якую мы спрабавалі шыць. А вось гэтаму ўжо потым нам медыкі казалі шыць іх трошкі менш, таму што яны аднаразовыя. Чаму мы шыем з бязі, а не з марлі? Таму што зараз сітуацыя такая, што марлю вельмі складана набыць, і ўвогуле яе кошт падняўся ў 2 разы. То есть, калі мы пачыналі кампанію, мы разлічвалі, што марля будзе стаіць каля 500-700 рублёў. Зараз яна каштуе ў 2 разы больш, і мы вырашылі, што, магчыма, лепей пачаць шыць з бязі, яна больш плотная, яна таксама вытрымлівае тэмпературу ў пралкі, і яе можна будзе выкарыстаць некалькі разоў, і, в прынцыпе, яна свой кошт адаб'е. Што зараз, які ў нас планы? Мы вырашылі, што мы таксама будзем працягваць шыць маскі, але, улічваючы нашы рэсурсы, мы вырашылі, што мы будзем працаваць з адной бальніцай і спрабаваць дапамагаць як-то ім. Мы нядаўна размаўлялі з медыкамі, і яны нам казалі аб тым, што так, такога вялікага дэфіцыту масак ужо няма, але маскі ўсё роўна гэта не самы вышэйшы ўзровень бяспекі і нейкай аховы. І яны выкарыстоўваюць рэспіратары FFP2, і мы вырашылі, што частку грошаў, якія зараз мы збіраем на кампанію, мы будзем страчваць на тое, каб набываць рэспіратары і працягваць нашу вытворчасць, таксама адвозіць загатоўкі для валантэраў і валанцёрак, вось, каб яны таксама працягвалі шыць. Мы вельмі хацім казаць дзякуй усім тым, хто ўжо падтрымаў нашу кампанію любым чынам, як валанцёры, якія шыюць, і хтосьці развозіць. Дзякуй вам, вы робіце вялікую цудоўную працу. Усім людзям, якія падтрымалі нашу кампанію, таксама дзякуй вялікі. Мы вырашылі не спыняцца, і мы вырашылі працягваць рабіць тое, што мы робім. Таму мы былі вельмі удзячны, калі б вы падтрымалі нашу кампанію. Вы можаце перапосціць, вы можаце распавесці сваім сябрам і сяброўкам аб тым, што мы робім. Вы можаце заданаціць нам. Таксама, калі хтосьці хоча шыць, вы можаце напісаць мне. І мы дакладна, я распавяду, як увогуле гэты працэс у нас адбываецца, скіну гайд, па якому мы шыем. Вось, дзякуй вам вялікі, клапаціцеся пра сябе і не хварэйце. Да сустрэчы!